Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, чырвоны дзень календара, можна сказаць, таму што нарэшце дайшоў да нашай студыі чалавек, які не быў тут, колькі не быў, ужо больш за год, відаць, не быў, можа быць, нават больш за 2 гады. Карацей кажучы, аўтар і вядоўца YouTube каналаў Чеснок Лайф і Загляне Сонца, наш добры сябра Александр Івулін. Прывітанне. Вітанкі, Зміцер. Ну ты, канешне, не 2, я год назад, напэўна, быў. Год таму. Вот бачиш, калі не бачыш цябе, то такое адчуванне, што год за 2 ідзе. Ну добра, я рад цябе бачыць. Увогуле, класна, што дайшоў. Ну, класна, што дайшоў. Слухай, ёсць у нас две тэмы, якія хацелася б з табой абмеркаваць. Это две падзеі, ініцыятарам якіх ты з'яўляешся. Але я думаю, што мы, можа быць, і шырэй возьмем увогуле тэмы і спартовыя, і ютубныя, а можа быць, і міжнародную якую-нибудь павестачку закранем. Але давай звернемся да... Пачнем з першай падзеі, на яе выйдзем праз чэмпіянат свету па футболе. Увогуле, як гэты вот мундыаль так званы, як табе? Слухай, ну мне падабаецца. Па-першае, я такі быў не стороннікам таго, што 48 каманд. Вельмі шмат, але слухай, ну цікава за ўсім гэтым назіраць, і я вось чакаю, калі ўжо будзе 98 каманд, каб ужо зборная Беларусі дакладна туды трапіла, бо хацелася б все ж таки паглядзець на беларусу на чэмпіянаце свету. Гэты мундыяль, ён вельмі цікавы, вельмі такі буйны, бо шмат хто скончвае кар'еры у сваіх зборных, і мы ўжо бачылі там слёзы Модрыча, бачылі слёзы Роналду, бачылі слёзы Неймара. Адзін толькі Месі плача, але плача ад радасці, бо учора нейкі неверагодны матч ён правёў, аргенцінцы гарэлі 0-2, потым Месі ўключаецца пасля незабітага пенальці, аддае галевую, забівае нейкі фантастычны матч, аргенцінцы выйграюць, і класна. І назіраць за гэтым вельмі крута, і вельмі хацелася б, каб все ж таки нешта было беларускае на гэтым мундыяле. І таму мы 19 ліпеня у Варшаве робім вялікі футбольны фэст на беларускай мове. Будзе вельмі шмат чаго, бо у трэц, куды зараз не зірні ў беларускі, вельмі вялікі ажыятаж у тым, што Васіль Баранаў, Павел Баранаў каментуе матч на беларускай мове па дзяржаўнаму тэлебачанню, і гэта проста нейкі разнос, нейкую эйфарыю вызывае у тых, хто глядзіць чэмпіянат свету. А мы-то ўжо 2 гады з Яркам Пісаренко каменцем футбол по-беларуску, на жаль, не по тэлебачанню, але мы збіраем людзей, на кожны матч у нас там прыходзіць 30, 40, 50 чалавек, і мы глядзім буйныя футбольныя матчы разам з беларусамі на беларускай мове, але, на жаль, у Варшаве. Вось, і 2 гады таму мы рабілі падобны футбольны фэст, мы глядзелі фінал чэмпіяната Еўропы, дзе мы сабралі, уяві, больш за 300 чалавек, якія глядзелі футбол на беларускай, на 3 велізарных экранах. Было там шмат развлекалавак, там кікер, дзіцячая зона, турніры по PlayStation, футбольны квіз, і карцей было много ўсяго, і было сапраўды вельмі крута. І мы такія думаем, чэмпіянат свету трэба даць беларускай якасці і сабраць больш за 300 чалавек на чэмпіянат света по-беларуску, таму усіх запрашаем, пакуль у нас 100 квіточкаў продана, але хочацца, каб болей было, бо 100 гэта все ж таки не 300. Давай по парадку, бо ты так рэзка пераскочыў адразу на гэтую тэму мерапрыемства, якое вы будете ладзіць, вось менавіта фінал і каментаванне фіналу, глядзенне фіналу і разам усім і каментаванне по-беларуску. Але давай з самага пачатку. Ўсё ж таки, дзе гэта будзе праходзіць? Гэта будзе праходзіць у Жалібожа, прастора Лофт 44. Там будзе вельмі класна, таму што там вельмі класная прастора, яна не вельмі танная, але чаго не зробіш для беларусаў, і чаго не зробіш, каб беларусы паглядзелі футбол на беларускай. Там будзе 3 велізарных экрана. Там будзе больш, чым за 5 тэлеку. Які ж футбольчык без піваса. Будзе і піва уключана у квіток, піва ці безалкагольны напой, будуць пачастункі, і будзе вельмі класна.
дзе можна, вот ты сказаў, што 100 квіткоў прададзена, дзе можна зарэгіцца, набыць квіток, куды заходзіць? Ну, спадзяюся, што зараз у апісанні пад гэтым відэа будзе таксама спасылачка, у мяне ў інстаграме спасылачка ў біо, і мы вельмі вядзем такую кампанію, каб шмат хто даведаўся, таму калі ласка інстаграмчык, калі ласка апісанне Еўрарады, апісанне ёсць, дакладней у апісанні ёсць спасылачка на вось гэты фінал, на гэты інстаграм, на тую старонку, праз якую можна набыць квіточак. Ёсць спасылачка і у анонсе стрыма на сайце Еўрарады. Вось так гэта выглядае. Трэба рабіць скрын і казаць, што Зміцер Лукашук таксама далучаецца до нас. Ну, пакуль што далучаюся віртуальна і ў якасці такого прамоушена, тому што, на мой погляд, сапраўды гэта вельмі важная падзея, і яна важная, ну, я-то ведаю, чым яна важная, ну, як мне падаецца. А чаму для цябе это важна? Слухай, ну для мяне вельмі важна, каб беларусы беларуселі разам. Блин, я вось ведаеш, ты сказаў, што вядоўца часных лайв «Загляне сонца», і у мяне вось, калі ты сказаў «Загляне сонца», мне просто зноў так перакалбасіла, бо мне пакуль вельмі не звыкла і яшчэ ў гэтай ролі, але мне вельмі хочацца, каб мы беларуселі разам. Вось, і гэта, мне здаецца, вельмі важная гісторыя, таму што мы беларусы, таму што футбол на беларускай ён гучыць асабліва, і мы гэта бачым па таму штрэцу. Я б, на жаль, не магу быць у Беларусі, але вось пра стрэц да мяне далетаюць, што там вялікі запыт і вялікі ажыятаж, каб людзі глядзелі сваё, нават вялікія міжнародныя падзеі глядзелі на сваёй мове. І гэта сапраўды вельмі крута, бо да мяне вось пасля там эфіраў першых з табой, пасля вось такога ўжывання і разумення беларускасці, пакуль я не дайшоў да тваей нацыянальнай ідэі. Гэта для мяне пакуль складана, але наступе будзе гэты час, калі я ўсё ж такі запрашэнне маю, ўсё ухіляецца, кажа, што фармулюе там у галаве ў сябе. Ну так, і мне здаецца, што гэта вельмі важна, гэта важны падмурак для нашай ідэнтычнасці, гэта важная гісторыя, каб разумець сабе. І нават калі мы распавядаем не пра гісторыю, не пра палітыку, а вось проста пра нейкія побытавыя рэчы, пра тое, што беларуская мова, на ёй можна глядзець футбол. Гэта ж проста вау, як крута. І ну, ёсць запыт на гэта, і ёсць запыт на ідэнтычнасць. І вось, напрыклад, мы зараз звычайныя матчы на гэтым чэмпіянаце свету каментавалі у стендап-клубе «Локал». Дзякуем вялікі, класная пляцоўка. І до нас прыходзяць людзі з Украіны, ну, такія выпадковыя. Кажа, да я упершыню беларускую чую, а у вас тут такое кам'юніці, вы такія ўвогуле класныя. І я такі, блин, бачыш, такое расцікаецца нешта па унутры, расцікаецца нешта па душы. І ты такі сидзіш, думаеш, блин, ну класна. І вельмі класна і важна ствараць вось беларускае праз нейкія, прабач, папсовыя рэчы, праз футбол, праз нейкія фестывалі, і гэта круто, бо гэта фон. І калі чым больш вось такога фона, тым больш мы беларусеем захоўваем сябе і ну, асабліва ў эміграцыі не асімілюемся, не ідзем на Віслу бескаштоўна глядзець футбольчык, а ідзем да Івуліна Спісарэнка глядзець все гэта на беларускай яшчэ і за грошыкі, бо, на жаль, зноў скажу, што у нас там няма рэкламных бюджэтаў, няма нічога. У нас вось проста ёсць жаданне зрабіць вялікі футбольны фэст, дзе куды можна прыйсці з дзецьмі, для іх будзе там адпаведная дзіцячая зона з гульнямі. Дзякуй вялікі клубу «Волат», які нам дапаможа ў арганізацыі гэтага. І гэта вельмі класна. Шкада, што нам прыходзіцца беларусам плаціць за беларускае, шкада, што нам прыходзіцца там укідаваць свае грошы, каб зняць вось гэтую пляцоўку, і не факт, што мы яе атаб'ем, бо гэта сапраўды не танна. Але вось жаданне зрабіць нешта вялікае, грандыёзнае, крутое сваё і даць вось яшчэ адзін якар, даць яшчэ адну кропку апоры для беларусаў, ну, мне падаецца, гэта важна, таму што беларусець разам — гэта кайф.
Сапраўды, і тут нават справа не толькі у тым, каб прыйсці вот і паглядзець футбол па-беларуску, а справа ў тым, што гэта как бы збіраецца кампанія сваіх, і ты ў сваім асяродку, і гэта не толькі вот, хаця і гэтага можа быць было б дастаткова, што ты сабраўся ў кампаніі сваіх людзей, адзінадумцаў, адзінаверцаў і слухаеш, як тут табе распавядаюць гэта такую падзею грандыозную па-беларуску, калі тут побач людзі, побач там розныя ініцыятывы, побач і ўсё, і такое сапраўды ствараецца кам'юніці. Беларусам гэта сапраўды патрэбна. Вот ты адчуваеш нейкі зваротны такі водгук, то есть гэта трэба людзям? Ну, на мой погляд, так, бо гэта такая кропка апоры. Мне не вельмі хочется сказаць пра эміграцыю, бо я ведаю, што, напрыклад, у мінулым годзе, ну, не мінулым, 2 гады таму людзі з Беларусі прыязджалі да нас, людзі прыязджалі з іншых гарадоў, там адзін хлопец з Малдовы прыехаў, бо для яго важна было вось пабыць разам з намі. І справа ў тым, што гэта такая не гісторыя вось пра футбольчыка, калі мы кажам, гэта не гісторыя, калі там у цябе ты там не за тую каманду заўзееш, ці ты там кажаш з памылкамі. Вось мы усіх запрашаем, з усім дадзім час, з усімі пакамунікуем, і гэта сапраўды крута. І справа ў тым, што вось у нас вось гэта футбольнае кам'юніці, якое мы будуем ужо 2 гады, і яно такое прям классная, там есть 30-40 человек такого костяка, и, блин, мы уже такие сябры, у нас есть там чат адпаведны, дзе мы по-беларуску абмяркоўваем футбол. Ну, гэта просто гучыць, можа, як сектанства, але гэта сапраўды крутая падзея, і якая вось дае вось грунт под нагамі, каб сябе нармалёва адчуваць у эміграцыі ў том ліку. Блин, не хацеў пра эміграцыю казаць і сказаў. Ну, жыццё, што зробіш? Дарэчы, вось твае словы про тое, что вот, ну, как бы такое беларусеть, беларускасць прасоўваць праз нейкія папсовыя рэчы, я тут не бачу нічога дрэннага. Неяк яшчэ ў 19 годзе, калі мы с Франыкам Вячоркам записывалі ідэю нацыянальную, і ён сказаў, нацыянальная ідэя беларуская павінна быць сэксі. Ну, я так подумал, что он несет? Ну, молодой совсем, ты знаешь, бурлит все внутри, вот в сексе ему паўсюль бачыцца. А потым я гэта чуў ад іншых людзей, ну, не так, але про тое, что, скажем, беларускасць, беларускае трэба папулярызаваць і рабіць сучасным, там, скажем, народны фальклор рабіць сучасным, ну, таким попсовым, умоўна кажучы. І гэта ж, как бы, людям падабаецца, яны гэта слухаюць, а не так пры ўсёй павазе як бабулі спяваюць. І таму как бы я за тое, каб яно сапраўды, выбачаюся, так і было. Давай трошечку яшчэ, можа быць, пра чэмпіянат. Скажи мне, вот зараз прыйшла навіна пра тое, што нібыта МОК выступіў з ініцыятывай зняць санкцыі з расійскіх спартоўцаў. Як ты да гэта ставішся? Глядзі, зараз вось я ехаў да цябе, і было ўжо, што ФІФА, УЕФА не дапускаюць зборную Расіі да удзелу у сваіх спаборніцтвах. І слухай, ну я лічу гэта прыклад, бо справа ў тым, што, на мой погляд, гэта вельмі так сабе гісторыя, што вайна скончылася. Вайна не скончылася. МОК ўжо сняў рэкамендацыі і кажа, што можна праводзіць спаборніцтвы ўжо на тэрыторыі Расіі. Ну вось, калі там на тэрыторыі Расіі падбіваюцца аўтобусы з дронаў. Ну і мне здаецца, гэта не сучасна, гэта не своевременно, не ў пэўны момант. Ну і я супраць таго, каб гэта ўсё было. Таму што, ну, на мой погляд, нічога не змянілася, усё працягваецца, ніякіх крокаў па таму, каб неяк застабілізаваць нейкія рухі ў бок таго, каб зрабіць там нешта добрае, нармалёвае, скончыць вайну, яны не вядуцца. Дык аб чым мы кажам?
Таму мяне асабіста гэтая навіна просто воласы наверх, і я не задаволены гэтым рашэннем. З іншага боку, калі на чэмпіянаце свету адмяняюцца чырвоныя карткі і дыскваліфікацыі, то есть адмяняецца дыскваліфікацыя, потому что Трамп позвоніў Патэлю Джанні Інфанціна, і давайте перанесем. Аб чым мы кажам? І вось калі мы вось пра гэта кажам і кажам, што спорт вне палітыкі, вы што? Я цалкам не згодны, і гэта такая маніпуляцыя. Дарэчы, вось гэтая сітуацыя з адменай чырвонай карткі. Там не адмена чырвонай карткі, адмена дыскваліфікацыі. Гэта же просто капец. Сам факт, што там типа хто-то патэлефанаваў, так тэлефоннае права, як любілі казаць у Савецкім Саюзе, і потым зараз у лукашэнкаўскай Беларусі гэта адбываецца. Наколькі гэта, я не знаю, кампраметуе саму гульню, сам футбол. Так вось, і я пра тое кажу, што гэта просто капец. Вось гэта гісторыя, калі Трамп кажа, я Патэлю, яны ж там самі все вырашылі. І для мяне вось гэта, я просто, можа, вельмі наіўны чалавек, які вось бачыш добрае, бачыць дрэннае, але ў гэтай гісторыі я не бачу нічога добрага, калі інстытуты пачынаюць не працаваць, калі закон пачынае не працаваць, то вось гэта першы званочак, а што можа быць далей, мне страшна і казаць, бо давайте я Патэлю і не ведаю, і штосьці будзе, адбудзецца. Гэта гісторыя пра тое, што вось моц, улада, яна, на жаль, робіць такія жудасныя рэчы з правам. Я прыгадаў гісторыю яшчэ до 20-го года, выбары там былі нейкія папярэднія, дзе Лукашенко хваліўся, што там там вот выказвалі незадаволенасць, там колькі там налічылі галасоў, там вынік выбараў. Я позваніў там Ермошынай, каб яна пералічыла, і яны там скінулі колькі-то там процентаў. То бок рэалі, нормально, ты позвоніў і там пералічылі, і то бок паралель такая. А чым адрозніваецца? Гэта ж і ёсць справа ў тым, што у любой краіне спорт гэта люстэрка, футбол гэта люстэрка таго, што адбываецца ў краіне. І мы бачым, напрыклад, на прыкладзе футбола ў Беларусі, што адбываецца ў краіне. Чорныя спісы, паталкі заработных плат на міжнароднай арэне, нічога не адбываецца, і ўсё. Мы кажам пра зараз. Калісьці было інакш, калісьці было 2 клубы у Еўракубках ад Беларусі гуляюць на вельмі добрым узроўні, да нас едуць легіянеры і гэтак далей. Просто калі мы глядзім на спорт, гэта мы глядзім на тое, што адбываецца ў краіне. Толькі часцей за ўсё спорт больш зразумелы. І ты там без метафор, без аналітычных здольнасцей, там як у Чалага ці Шрайбмана, ты вось бачыш, што адбываецца. І вось, мне здаецца, гэта якраз таки тое, што адбываецца зараз з ЗША. Такім чынам, 19 ліпеня 17:00 Варшава, улица Паванскоўска 44, лофт 44, месца такое выдатнае, спадзяюся, ні разу не быў, але выдатнае. Чакаюць усіх наши выдатныя каментатары і ініцыятары, арганізатары гэтай сустрэчы. Так что магчымасць зарэгістравацца, набыць квіток. Зарэгістравацца, просто квіточак. Про квіточак набыў і ўсё. Господи, якая рэгістрацыя. 110 злотых, і вы трапляеце у такі бамонт, можна сказаць, футбольны, беларускі. Плюс яшчэ можна, ведаеш, не толькі сказаць, што там будзе 3 экрана, там вот будзе і Вулін каментаваць по-беларуску, там для дзяцей магчымасці, там клуб Волат арганізоўвае нейкія там спаборніцтвы, там цікую спартовыя мерапрыемствы, яшчэ там нейкія цікавосткі, але можна сказаць, а там яшчэ прыйдуць там і загнуць там пальцы. Я там не ведаю, Чалы, там хто там яшчэ, Латушка, там усіх, мы ўсіх завём. Хочаце пасядзець в кампаніі з такімі людзьмі? Ты кажаш, як прокурору Беларусі, хочаце пасядзець в кампаніі з такімі людзьмі, як вот трэба, ўсё ж таки нам, беларусам, трэба сачыць за словамі, таму што любім там сэнсы лавіць тыя, якія жыццё нам троху іншае надае нашим словам, да. Так, але будзе шмат віпоў,
Ну яны просто прыйдуць як звычайныя гледачы і будзе шмат каго з беларускага бамонду, можа Зміцер Лукашук дайдзе до нас, я спадзяюся. Карацей, будзе много каго, будзе у нас будуць таксама разгоны пра чэмпіянат свету, дзе мы разам з Олегом Дулугубам і Арташэсам Антаняном. Арташэс былы каментатор Беларусь 5, голас УФЛ, топ. Олег Дулуб галоўны трэнер, Крумкачоў, Батэ, шэрага клуба украінскай прэм'ер-лігі і увогуле топавы эксперт, таму будзе каго паслухаць, будзе з кем паразмаўляць, будзе з кем пафоткацца, таму запрашаем яшчэ раз. Яшчэ раз нагадываем, спасылачка на вось гэта мерапрыемства на старонку ёсць у апісанні і да гэтага стрыма і ў анонсе на сайце Еўрарада. Заходзьце, набывайце квіточак, далучайцеся, будет очень интересно, Ну, як той казаў. Ну што ж, давай яшчэ да адной падзеі, яшчэ аднаго мерапрыемства, якое будзе трошку пазней, будзе оно 1 жніўня. Праз пытанне Вожык Патрыёт пытаецца, калі было прынятае рашэнне пераіменаваць Кубак Івуліна. Ну слухай, на жаль, да гэтага ну слухайце, на жаль, гэта было, ну не на жаль, ці на шчасце, гэта была традыцыя, гэта была класная традыцыя і турнір салідарнасці, і мне ўжо было месцамі неёмка, Івулін, але ну людзям гэта спадабала, ну гэта падабалася, і людзі адмыслова вось кожны год пішуць летом, так што калі там Кубак Івуліна, бо ну неймінг прыжыўся. І калі Мікіта памёр, ну было 100% у мяне адчуванне, што все, вось гэты кубак, гэты турнір будзе названы у яго гонар. Мне вельмі не хочацца казаць вось турнір памяці, бо гэта такі вельмі савецкі, такі саўковы перажытак, і просто кубак Мікіты Мелказёрава, гэта цалкам зразумела, цалкам ясна. І вось калі мы там крыху выдохнули пасля ўсіх гэтых гісторый з пахаваннем, ну было, я адразу вырашыў, што так, гэта ўжо справа гонару, каб гэты турнір працягваў сваё жыццё. Ну, турнір-то зразумела, што варта і трэба, каб ён працягваў сваё жыццё, таму што ўсё ж такі гэта как бы турнір беларускай салідарнасці, але тое, што вот скажем у гонар Мікіты пераіменаваць, назваць, там тут по-рознаму можна слова ўжываць, ніхто не быў супраць. Ну, хто будзе супраць, калі я так вырашыў? Мы подумали, і я решил, да? Ну так, не, мне здаецца, што тут увогуле ніякіх пытанняшкаў не было, бо мне здаецца, зараз, ну, гэта 729 мільёнаў сексільёнаў разоў важней, каб імя Мікіты захавалася, каб людзі, якія там будуць далучацца да беларушчыны праз год, 2, 3, 5, 7 разумелі веліч гэтага чалавека, бо Мікіта якраз таки зрабіў вельмі многа і для беларускасці, і для беларушчыны, і ў тым ліку для беларускай салідарнасці. Ну і давай тады пра гэты кубак. Чым само мерапрыемства, фармат і ўсё астатняе будзе, не будзе адрознівацца ад папярэдніх? Ну, глядзім, тут якая гісторыя? Гісторыя ў тым, што гэта будзе працяг турніра салідарнасці. Гэта будзе круто, бо шмат хто ўжо пісаў, да калі мы доўга не маглі абраць дату, бо вельмі складана было знайсці пляцоўку, потому што у Варшаве столькі футбола аматарскага, прафесійнага, што з пляцоўкамі вельмі складана. І вось урэшце рэшт мы абралі пляцоўку 1 жніўня. Мы планавалі, як у мінулым годзе, зрабіць турнір на 24 каманды, але за дзень, за суткі з абвесткі турніра мы набралі 24 каманды. То есть сутак яшчэ не прайшло,
24 каманды былі зарэгістраваныя. І справа ў тым, што мы вырашылі, ну ладно, вось тут можна не да закону, у нас быў рэгламент 24 каманды, мы вырашылі, што давайте зробім 28, каб усе жадаючыя маглі паўдзельнічаць, праявіць беларускую салідарнасць, узгадаць добрым словам Мікіту Мелказёрава. І вось зараз 28 каманд, 27 зараз зарэгістравана, ёсць яшчэ одна апошняя пазіцыя, таму калі вы жадаеце далучыцца да гэтага турніра, то калі ласка, форма рэгістрацыі у мяне ў інстаграме, я спадзяюся, таксама под гэтым відосам все ёсць таксама, да. Таксама ёсць, таму гоу да нас. Турнір будзе праходзіць на базе Варшаўскага інстытута фізкультуры, як і ў прошлым годзе, мне здаецца, было вельмі лампава, вельмі аўтэнтычна, там такая пляцоўка ў лесе, і ўсё там так класна, і ёсць распранальні, і нармалёвае футбольнае поле, ну і ўсё вельмі крутое. Таму мы вельмі ўсіх чакаем, чакаем віпоў, пакуль ўсё не будзем распавядаць, але можа там будзе вельмі нечаканая каманда з зорак беларускага футбола, але можа здарыцца, што атрымаецца, можа не атрымаецца, вось ужо хутка мы ўсё будзем ведаць. Але будзе класна, будзе вельмі атмасферна, і будзе ўсё як заўжды, будуць дзіцячыя пляцоўкі, таму з дзеткамі таксама прыходзьце, будзе вельмі класны настрой ва ўсіх каманд, бо таксама людзі едуць там з Літвы, з Познані, з Кракава, з Варшавы, з Беластока некалькі каманд, з Гданьска, карацей, ну гэта сапраўды такі чэмпіянат беларускай, зноў кажу, эміграцыі, ну чэмпіянат для беларусаў, якіх раскідала па ўсім свеце. І класна. Слухай, калі ўжо дойдзе да таго, калі вот ведаеш там адкрыццё чэмпіяната, фейерверк, там ну, как бы зорка, я не ведаю, там Лявон Вольскі выступае, там ці там Пугач, ці там, я не ведаю, Шума, вот, і потым ужо каманды выходзяць, що такое, вот, ну, ўжо па-саліднаму. Трэба? Ну, ты калі трэба, тады зробім. Але справа ў тым, што там все, у нас все солидно, у нас все солидно выглядае, у нас такая атмосфера, столькі беларускага і столькі беларушчыны, што вы просто офігееце. І вось у мінулым годзе Семён Букін, гэта былы актор цырка дю Салей, упершыню прыехаў на гэты турнір, і ён кажа, я увогуле здзіўлены, што такое бывае, столькі беларускай мовы, столькі беларусаў у адным месцы, і ўсе гуляюць у футбол, і весь беларускі YouTube, і ўсё там адбываецца. І што ты думаеш? Чалавек бросіў свой цырк дю Салей і пераехаў жыць у Варшаву, каб іграць футбол беларускі. Ну, так, кажа, я не хачу адсюль нікуды сыходзіць. Ну і справа ў тым, што ў гэтым годзе яшчэ такая цікавостка, я ж не гуляў апошнія 2 гады, думаю, ну все. І ў гэтым годзе мы вырашылі згуляць. Я вырашу згуляць. То есть ты сабраў сваю каманду? Ну так, мы сабралі сваю каманду, гэта будзе зборная журфака. Мы будзем гуляць у такім аўтэнтычным стылі, там будзе у нас і Чарнуха, і Паршута, і Пісарэнка, і карацей, все шмат выпускнікоў, таму будзе вельмі цікава, і вось нават я на сваіх 1,5 нагі выйду пабегаю, таму усіх запрашаем. Ну што ж, это сапраўды варта таго, каб прыйсці паглядзець і вулі на яго 1,5 нагі, як яны будуць гуляць у футбол. Але одно месца яшчэ для каманды застаецца. Хто можа ўсё ж такі ўзяць удзел? Якім чынам? Это можа быць вот сёння там сабраліся нейкія аднадумцы, сабралі там каманду, пашлі типа там пацаны поиграем. Так, цалкам, ну вось просто все розны ўзровень. Ёсць і гульцы там з досведам у вышэйшай лігі Беларусі, ёсць гульцы, якія вось праз раз трапляюць па мячу, узровень увогуле неважна, у нас дзяўчынкі гуляюць за некаторыя каманды. Вось можа Марына Ментусова паглядзе гэты выпуск, скажа, блин,
давайте сваю жаночую. Дастаю свае бутсы, да. Так, і як Арсенал Тым больш што гэтых маек футбольных у яе хапае. Ну так, як Арсенал перамагае. Карацей, мне здаецца, што тут толькі жаданне і вельмі хочацца, каб у нас пасля сённяшняга Марына, я ведаю, што ты глядзіш гэты эфір, збірай хуценька жаночую каманду. Можна быць змешаная, якая розніца? Ну так, у нас гулялі дзяўчынкі, гэта сапраўды было вельмі круто. Чакаем, одно месца вот Ивулин бераже для твоей команды. Быстренько. Так. Слухай, беларускія футболисты, команда, ладно, одна команда, Погоня, яна как бы ужо увайшла у польскія... У гісторыю Польшы, бо гэта адзіная команда, якая атрымала дазвол гуляць у чэмпіянаце Польшы, у афіцыйнай лізе з беларусамі, цалкам беларусамі. Ну вот я до таго, што беларусы у польскі чэмпіянат увайшлі, а палякі ёсць вот у беларускім, можна сказаць, чэмпіянаце, турніры. Мне здаецца, што не. Ну, то есть у нас былі польскія каманды, але гэта, прабачце, будзе гучаць дзіўна, але гэта нацыянальная меншасць у Кубкі беларускай салідарнасці. Но мы спрабуем, дарэчы, можа будзе каманда дыпламатаў, якую там офіс на чале з Кучынскім будзе збіраць, і можа мы пабачым нешта, можа зноў Франок Вячорка бутсы абуне і пайдзе бегаць. Вось, таму, мне здаецца, будзе вельмі цікава. І, дарэчы, пра Пагоню, калі мы ўжо кажам, гэта таксама унікальная гісторыя у тым, што беларусы атрымалі дазвол на ўдзел у чэмпіянаце Польшы, і зараз каманда рыхтуецца ўжо да новага сезону. Хуценька будзе Кубак Польшы, дзе, можа, самы кароткі шлях у Еўракубкі, уявіце сабе. Можа, зараз тык-тык-тык і там. Вот, дарэчы, слухай, як альбо ты апярэжваеш ці адчуваеш вожыка патрыёта, ці ён неяк там? Гэта я вось адной. Это ты, вот хто такі вожык патрыёт, аказваецца. Бо акурат такі пісаў. Вот толькі мы з табой абмеркавалі, я трошку ў гісторыю каментароў зайшоў, і піша: мінулым разам абмяркоўвалі удзел жанчын у кубку. Сёлета ніякіх зменаў не адбылося. Мабыць, Ментусава ўжо нешта замуціла. А тут вот... Ну, бачыш, як мы адчуваем сваё аўдыторыю. Івулін пакуль сам не ведае, замуціла яна ці не замуціла, ці гаварыць не хоча. Не, пакуль не ведаю. Так вось, давай пра Пагоню тебе распавяду. Таксама футбольны клуб, які шукае зараз падтрымку, бо гуляць таксама у чэмпіянаце Польшы афіцыйным. Гэта выдаткі на арэнду палей, выдаткі на трэнерскі штаб, выдаткі на трэніроўкі. І, калі вы хочаце падтрымаць вось такім чынам беларусаў, то, калі ласачка, звяртайцеся у Пагоню, дамаўляйцеся пра нейкае партнерства, спонсорства, бо гэта таксама вельмі класная гісторыя, калі вакол футбольнай каманды будуецца нейкая беларуская супольнасць. Ну, тым больш, што мы ўжо гаворым пра тое, што беларускі бізнес за мяжой у Польшчы, у Варшаве, ну і не толькі ў Польшчы, па Варшаве, господи, ніякіх абмежаванняў нема, у Каліфорніі беларускага бізнеса. Ну так. Дастаткова. І чаму беларускаму бізнесу не падтрымаць беларускіх футболістаў? Таму давайте, падтрымлівайце, калі ласка. Калі вярнуцца да кубка, які будзе 1 жніўня. Так, дарэчы, вось пераходжу ў Instagram і Вуліна, гляжу гэтую абвестку. Значыцца, каб дакладна сказаць вам адрас. Ну, па-першае, пачатак о 10 гадзіне. Адрес улица Марымонска, 34. Гэта трошечку такі ускраек Варшавы. Калі будете дабірацца грамадскім транспартам, то лепей выязджаць загадзя. У мінулым годзе я ехаў, паспеў да самага пачатку, але зразумеў, што лепей ўсё ж такі трошечку мець часу ў запасе, каб можна было пахадзіць, пагаварыць з людзьмі. Людзей прыязджае шмат. Там, дарэчы, былі і розныя такія намёты з пачастункамі, з сімволікай, усім астатнім. Гэтым разам што? Усё будзе. Усё будзе шмат, і будзе і дабрачынная гісторыя, і дабрачынны скланнік, бо мы не забываемся пра тое, што для чаго гэты турнір, і будзем таксама збіраць грошыкі для палітвязняў. Мне здаецца, у мінулым годзе мы сабралі там
Баюся слусіць 1500-2000 еўра і ўсё гэта было аддадзена на дапамогу і ў гэтым году таксама спадзяюся мы збярэм шмат і ўсё гэта будзе таксама для людзей. Так, давай яшчэ якія-нибудь інсайды, цікавосткі, заманушкі такія. Ну вот про каманду Ментусавай мы ўжо так сказали. Марына, глядзі, мы прыйдзем праверым. Каманда дыпламатаў магчыма будзе. Кучынскі, Денис, я ў табе не сумняюся. Што яшчэ цікавага будзе зборная журфака, будзе... Ну, і Вуліны яго паўтары нагі, гэта мы ўжо таксама ведаем. А вы Чарнуху бачылі на поле? Ну, чыста тэарэтычна бачыў, конечно. Ну, гэта не тое, што адбываецца. Вось у нас будзе Чарнуха адбывацца, канешне, не толькі з Сашам. Не, справа ў тым, што ну, будзе шмат беларускай салідарнасці. Можа, не будзе там нейкіх гучных імёнаў. Што яшчэ пра віпаў? Мінулы раз адмыслова прыехала Ціхановская на... Не, у мінулым годзе не было яе. Пазамінулым была. Зараз вот... Я думаю, усе прыйдуць. Усе прыйдуць. Ціхановская і Наўродскаму запрашэнне. Наўродскаму, дарэчы, рабілі запрашэнне, ён там у канцылярыі чакае. То есть, можа, нават Наўродскага каманда, офіс Наўродскага таксама будзе. Ну, але там 1 жніўня у іх гісторыя з варшаўскім паўстаннем, таму, можа, і не будзе. Але, слухай, галоўнае ж не тое, што будзе там нехта з віпаў. Галоўнае тое, што... Што мы там будзем, беларусы. Звычайныя беларусы збяруцца і класна працягнуць вось гэтую традыцыю. І галоўнае тое, што нават вось у такім выглядзе памяць пра Мікіту будзе працягвацца. Вось. Ну што ж, такім чынам яшчэ раз нагадываю, 1 жніўня о 10 гадзіне пачатак. Больш падрабязная інфармацыя, калі ласка, заходзьце па спасылачке, актыўная спасылка і ў анонсе на сайце Еўрарады і тут пад апісаннем гэтага стрыма. На Інстаграм да Александра заходзьце і там можна больш канкрэтна, падрабязна і гэтак далей ўсё пабачыць. Плануйте, загадзя плануйте. Давай на завяршэнне мы яшчэ одну тэмку закранем, тым больш што ну как бы ты не один раз узгадываў, з чаго ў прынцыпе і пачаў вось гэтую твою, калі я тебе прадставіў, у тым ліку і вядоўцам праграмы «Загляне сонца». Ты так как бы, вот я яшчэ ніяк не прызвычаіўся ад самага пачатку. Ну, Вожык патрыёт. Ну, ты сам сабе, да, мы ўжо напісаў. Ад перазапуску «Загляне сонца» выходзіў, ад перазапуску «Загляне сонца» выходзіў один выпуск на 2 тыдні, а цяпер выпуск на тыдзень. Можна сказаць, што адбылася адаптацыя. Такі тэмп дазваляе ўсё паспець? Слухайце, ну гэта цяжка, бо зараз мы спачатку прыціраліся, у нас змяніўся монтажёр, у нас зараз мы шукалі таксама гістарычнага рэдактара, бо ўсё ж такі трэба рабіць якасна, трэба рабіць як не бывае, трэба рабіць як не робіць ніхто, і тады пераможам. Ну, справа ў тым, што сапраўды гэта была нейкая прыцірка, гэта быў пошук сябе, гэта была гісторыя з тым, што вельмі складана было зразумець tone of voice, вельмі складана было зразумець тэмп, у які мы можам выходзіць. Ну і зараз вось мы выйшлі нарэшце на тэмп кожны тыдзень, але гэта, шчыра скажу, займае шмат часу, бо трэба адаптаваць там сцэнары пад сябе, трэба унікаць у тэмы, трэба шукаць шмат цікавостак, каб гэта было сапраўды цікава і каб беларуская гісторыя таксама была не акадэмічная нейкая вось лекцыя, не ведаю у якім універы, а каб гэта было вось сапраўды гісторыя пра Беларусець. Вось, плюс шмат у мяне таксама перахода да беларускай мовы, ва ўсіх ужо працоўных чатах я пішу па-беларуску, шмат намагаюся і ў звычайным жыцці казаць па-беларуску, але я пакуль не на 100%, не на 100% размаўляю менавіта па-беларуску. Ну, слухай, калі параўноўваць з папярэднім разам, да нават і не з папярэднім разам у нашым эфіры мы з табой сустракаліся і там бліжэй па часе, усё ж такі твоя беларуская мова значна палепшылася. Дзякуй вялікі. Там, можа, там трошачку там і ёсць такія
а ў каго іх няма. Дзякуй вялікі. Таму- Але гэта таксама час і таксама высілкі, бо ну мне здаецца гэты праект, ну яго было просто неверагодна важна працягнуць, бо якраз такі зноў шмат Мікіты, але ну калі вось мяне кудысьці зваць, са мной заўсёды прыходзіць шмат Мікіты. І справа ў тым, што якраз такі Мікіта у тым ліку рабіў беларускую гісторыю «Загляне сонца» сучасным і цікавым. І вельмі хочацца працягваць усё гэта, бо вядома, жыццё Маліна замяніць Мікіту просто немагчыма у гэтым праекце на такім узроўні. І ну жыццё Маліна канчаткова ўсё. Ну так, ну там былі спадзяванні, што можа быць там зараз вот штосьці перадумаюць, перафармулююць, перафарматуюць. Ну так, гэта вельмі складана, і гэта мне здаецца мало хто можа пацягнуць. Справа ў тым, што нават той тэмп, у якім выходзіла жыццё Маліна, ну гэта просто нешта неверагоднае. Кожны тыдзень выдаваць якаснае крутое інтэрв'ю, вельмі глубокае. Гэта просто вау, якая праца, і вау, якая адданасць. Мне тут нават складана кожны тыдзень выдаваць «Загляне сонца», бо гэта таксама вельмі шмат высілкаў забірае. Але мы робім гэта. Мне здаецца, гэта вельмі важным. І плюс я яшчэ «Загляне сонца» на назе набіў. Всё, нельга адступаць і нельга ныць. Таму гэта таксама вельмі важная гісторыя, у тым ліку, што я яшчэ і «Часны лайф» раблю, і «Загляне сонца» мы там яшчэ топ робім. Ну, карацей, праектаў шмат, і вось зараз мы яшчэ збіраем людзей на беларускамоўныя прагляды футбола, збіраем людзей на фінал, робім кубак Мікіты. Ну і сапраўды гэта шмат чаго, і вельмі хочацца паўсюль паспець, але для мяне «Загляне сонца» гэта вельмі важная гісторыя. Але «Часнок лайф» гэта твой праект. Я ведаю, што ён працягваецца. Глядзеў апошні выпуск, то бок ўсё нармальна. Часу хапае, сіл хапае. Спаць не хапае часу, але ўсё гэта трэба рабіць, бо ведаеш, калі ўся гэтая гісторыя здарылася, я шчыра быў захаплён тым, як шмат Мікіта паспеў зрабіць за 37 год, як шмат ён паспеў зрабіць пасля 20-го. Гэта просто неверагодна. І пасля ж цябе нешта застанецца. Вот пасля Мікіты засталася такая велізарная памяць, такая велізарная спадчына. Таму трэба недзе, калі ты ўжо стамляешься ўжо зусім, то трэба пайсці недзе адпачыць, але вельмі важна працягваць рабіць і «Часны лайф», і «Жыццё Маліна», і ўсё, і пажадана на высоком узроўні. Бо зноў прыгадаю, там не толькі «Загляне сонца», у меня набіта яшчэ і «Decus in labore». Гэта таксама... Зараз давай пакажы. Я не буду паказваць, ужо задзіраць ногу, але гэта таксама... Гэта з латыні. У Мікіты таксама была такая татуіроўка, перакладаецца «Достоинство в труде, годнасць у працы». Вось, таму трэба працягваць быць годным у сваёй працы і рабіць нешта класнае, крутое на карысць беларушчыны. Бо, паглядзець уже няма чаго. Я жартую, конечно, але калі не мы будзем рабіць, то хто будзе рабіць? Вось. За нас ніхто не зробіць. І за нас ніхто не прыйдзе, калі не мы, то хто? На тыя ж самыя імпрэзы, якія ладзіць Саша Івулін са сваімі калегамі, са сваімі сябрамі. І гэта найперш 19 ліпеня фінал па-беларуску Лофт-44. Заходзьце, знайсці можна спакойна праз лінк у нас тут у апісанні да гэтага стрыму. Ну і безумоўна бярыце ўдзел у кубку Івуліна. Калі? Кубку Мелказёрова. Кубку Івуліна, цяпер кубак Мелказёрова. Ну, бачыце, ўсё ж таки спрацоўвае бренд, але бач, калі ўсё ж таки паставілі за мэту трошку змяніць, але, скажем так,
кубку беларускай салідарнасці. То калі не на полі, то на трыбунах, каб разам заўзець, каб разам быць у гэтай беларускай нашай супольнасці. Ну і Ментусава мы чакаем. Все, дзякуй вялікі, да сустрэчы, жыве Беларусь. Дзякуй табе, жыве вечна.